Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Сённяшні мой суразмоўца чалавек вядомы і заслужаны, і мы з ім будзем гаварыць пра лёс, пра літаратуру і пра ўсё тое, пра што я звычайна гавару са сваімі суразмоўцамі. Мова, любоў да роднай зямлі, вера ў заўтрашні светлы дзень для Беларусі – вось мае самыя галоўныя каштоўнасці, прызнаецца мой сённяшні суразмоўца, беларускі пісьменнік, публіцыст, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі Васіль Шырко. Вітаю, Васіль. Дзякуй. Васіль Шырко, беларускі пісьменнік, публіцыст. Нарадзіўся на Уздзеншчыне, скончыў факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, працаваў карэспандэнтам сельскай газеты, на беларускім тэлебачанні, ў часопісе «Полымя». Васіль Шырко – аўтар шматлікіх кніг прозы, нарысаў, казак, заслужаны журналіст, ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, мае шэраг узнагарод у галіне журналістыкі і літаратуры. Зборнік Васіля Шырко, незваны госць, атрымаў нацыянальную літаратурную прэмію 2018 года у номінацыі «Лепшы твор прозы». Васіль, віншую з высокай узнагародай нацыянальнай літаратурнай прэміі. Дзякуй, Наум Яковлевич. Гэта прэмія для мяне сапраўды вельмі высокая ўзнагарода. Я параўноўваю з першай сваёй дзяржаўнай прэміяй. Канешне, Казьма Пруткоў гаварыў, што слава дым, але ён прыемна казыча ноздры. Вот эта вот кніга, это самое, так, яна выдадзена ў мастацкай літаратуры, 7 аповесцей. І вельмі хацелася б сказаць, што не проста яна мне далася, это шматгадовая праца. Пры бальшавіках я і блізка не мог надрукаваць бы гэтых аповесцей, таму што яны былі занадта вострасюжэтныя. Напрыклад, прыязджае ў Беларусь Шуйкоў, які камандаваў 62-й арміяй пад Сталінградам, змалоў там, змалаціў немцаў. Ён думаў, што ўжо яго імя будзе гучаць разам з імем вялікага Сталіна, што яму Калініну ўручаць зорку героя, павысяць звання, магчыма, дадуць фронт. Нічога яму не далі, нічога не павысілі, толькі ордэн Суворова першай ступені. А закончыцца вайна, будзе ў апале Жукаў, трапіць у апалу, хай крыху меншую, Ракасоўскі, а яго імя будзе гучэць і падымацца, і слава расці. І ў кожнай сваёй кніжцы ён будзе пісаць, як наткняла партыя, як яны ішлі, это самае. І ён вельмі і вельмі любіў прыязджаць да сталінградцаў, сустракаецца з імі. Вот 80 год чалавеку, і ён прыязджае ў нашу беларускую ваенную акругу. На гэты раз ён прыехаў нечакана, пастроілі сталінградцаў, ён высокі, прыгожы ў свае 80 гадоў, і тоўстыя палкоўнікі, генералы подбегам ідуць за ім, і ён шырокім шагам ідзе міма сталінградцаў. Здравия желаю, товарищи сталинградцы, здравия желаем, товарищ маршал Советского Союза. Значит, ён падходзіць Кучук да героя Советского Союза, абдымае: прапаршчык, як табе служыцца? Кучук даўно не служыў. Значит, але его привезли на сустрэчу з Шуйковым. Хацелася паказаць, што вот ёсць дзе-то. Пайшоў далей і спыніўся перад палкоўнікам, героем Советского Союза. Той помолчал, потом говорит: вспомните, товарищ маршал Советского Союза, избушку без окон и без дверей под Сталинградом. Шуйков збялеў, рэзка развярнуўся і пайшоў. Не дайшоўшы строю, не ў папад грымнула музыка. Это пачынаецца так аповесць. Сюжэт востры, цікавы, незвычайны. Сустрэча это была, это другая сустрэча называется. Калі сумна точыць беларускі сплін, Нэнза едзе ў родную вёску Чурылава. Вось чурылавец Васіль Шырко у вёсцы, дзе я знаю, ягоны бацька на памяць чытаў паэмы, вершы і гэтак далей. Бацька, які ведаў каля 20 паэм на памяць і 200 вершаў, ён чытаў іх, дзе толькі не чытаў. Чытаў у музеі Якуба Коласа, а памяць была унікальная. На Уздзеншчыне дзве вёскі знакамітыя ў гэтых адносінах. Нізок, адкуль Крапіва і Паўлюк Трус. Менш знакамітая, але адзіная ў Беларусі, з якой выйшлі 2 лаўрэаты дзяржаўнай прэміі. Это Алесь Якімовіч
і ваш суразмоўнік. Дзед Манюкін. Дзед Манюкін – гэта дзіцячая кніжка, з якой ты пачынаў у літаратуры, і якая да гэтага часу папулярная, і герой папулярны. Наум Яковлевич, я быў здзіўлены, калі вот выпусціў эту першую. Добра, што яна ў бібліятэцы захавалася. У мяне адна «Дзед Манюкін не салжэ». 52 тысячи тираж. Праз 3-4 дні ніводного паасобніка не засталося. Это было перавыданне, вот кніжка «Дзед Манюкін і ўнукі працяг». І вот яшчэ адна, значит, 3 выданні вытрымала. Мне здаецца, ніхто не ведаў Баршэўскага. Праз 200 год яго казкі загучалі са сцэны, зусюль. І мяне у савецкай Беларусі Рублеўская пісала, ну, што тут нешта ёсць ад Баршэўскага. Але ў мяне і космас, і мядзведзі, ваўкі. Нашу вёску называлі вёскай-казачніцай. Гаварылі на Лесе Кевмовіча, ну, які ён пісьменнік, ён казачнік. 50 год, паўвека не заходзіла з чытанак для 6 класа Каваль Вернедуб. І я аддаў дань казкай. Ты пісаў аб праблемах сучаснай беларускай літаратуры. Людзі і дарослая аўдыторыя дзіцячая проста не ведаюць нашай творчасці, а мы самі, на жаль, проста не даносім яе да іх. Ну, апошні час можна сказаць, што пачасціліся сустрэчы пісьменнікаў у бібліятэках, у школах, у навучальных установах, але ўсё-такі як зрабіць так, каб нашы творцы, нашы пісьменнікі былі вядомы шырокаму колу людзей. На зары туманнай творчасці яшчэ студэнтам я любіў хадзіць праўдамі і няпраўдамі і выступаў на сцэне вялікі, геніальны наш Уладзімір Караткевіч. І ён сказаў, што ў Славакіі на славацкай мове ніхто нічога не чытаў. І тады пісьменнікі дамовіліся паміж сабой, што будуць пісаць прыгодніцкія кнігі і дэтэктывы. Уладзімір Караткевіч напісаў «Дзікае паляванне караля Стаха». Палез у адну кішэню, у другую, у трэцю, чацвёртую і пачку пісем. Усе просяць, прышліце, это караля Стаха. Мне здаецца, хопіць эксперыментаваць, больш думаць пра сюжэты, дбаць, каб было цікава, востра. Трэба пісаць цікавыя кнігі. Рабіць усё магчымае, каб яны перакладаліся на іншыя мовы. Значыць, і, вядома, правільна, часцей выступаць, сустракацца. Дзяржаўную прэмію, наколькі я ведаю, ты атрымаў за публіцыстычныя работы, і ўвогуле нарысы, творчасць у тваёй біяграфіі займаюць асноўнае, можа быць, месца займалі. І я памятаю, як ты расказваў у адным з інтэрв'ю, што вось самае галоўнае, калі ты зразумеў, што калі прыходзіш да чалавека і пра яго хочацца расказаць, то мераеш і свой лёс, і сваю біяграфію з гэтым чалавекам. Што праўда, Наум Яковлевич, што праўда. Журналістыка займала, відаць, і займае адно з першых мест. Я старшыня секцыі публіцыстыкі Саюза пісьменнікаў і нарысаў. Я аб'ехаў усю Беларусь, усе 118 раёнаў. У многіх пабываў па некалькі разоў. І, як гаварыў Іван Петрович Шамякін, дарэчы, ён да 3 маіх кніг пісаў прадмовы, што это вялікае шчасце, удача знайсці цікавага чалавека. Я пісаў пра Кандрата Крапіву, пра Александра Мядзведзя, пра многіх знакамітых і пісьменнікаў, хлебаробаў, герояў сацпрацы, і стараўся ў кожным знайсці жывінку. Толькі пра адну сустрэчу 10 слоў. Я напісаў кнігу пра Калінкавіцкі раён і сустрэўся з героем сацпрацы Ракаед, яго прозвішча. У 44-м годзе падмялі ўсіх нашых дзяцей там і пагналі іх, павезлі куды? У Сібір, доменныя печы. Яны не хацелі, прыехалі туды, замерзалі, таму што паехалі ў чаравічках, перадзелі ў кандалы і драўляныя башмакі. І ён згубіў хлебную картачку. Дзіцё ведаў, это смерць. І дзіцё заплакала, яму параілі ісці да дырэктара. Дырэктар без нагі быў, фронтавік. Ён упаў перад ім на калені, са слязамі. І плакаў дырэктар, і плакаў ён, говорит, хлопчыку ратуем. А калі ён прыехаў назад дадому, далі адпачынак, ён зноў заплакаў і говорит, бачыць, сям'я галадае, бацьку забілі фашысты. Нікуды не паеду. І старшыня сельсавета падмаладзіў яго на год. Хаця за гэта ён мог
трапіць, куды Макар цялят не гадаў. Ён стаў героем, гэты чалавек, дабіўся шмат чаго ў жыцці. Я яго сёння бачу жывым. Сустрэліся мы на прэзентацыі ў Калінкавіцкім доме культуры, паціснулі руку, і ён, я гляджу, заплакаў, говорит, напісалі такі цудоўны нарыс пры мяне. І пасля гэта як не пісаць нарыс. Ну, Васіль, пра цябе таксама можна пісаць нарыс, таму што і не адзін нарыс, таму што вось я, наколькі ведаю, таксама няпросты шлях, як ты трапіў замест ваеннай кафедры у афіцэры, ты трапіў, так сказаць, у Маскву. Але яшчэ такі цікавы эпізод, што прыйшоўшы працаваць у сельскую газету, ты свае творы паказваў Святлане Алексіевіч. Пры першай жа нашай сустрэчы а Святлану рэдкі выпадак, рэчайшы. У мяне ж, канцы канцоў, была 2 гады ў ваеннай газеты ці працаю сур'ёзнай, а яна з Бярозаўскай раённай газеты прыйшла праз 4 месяцы, як я ў сельскую газету. Яна першае, што сказала: «Вася, пакажы, што ты напісаў за гэтыя 4 месяцы». Ну, што можна за 4 месяцы? Я горда это сама паказаў. Яна: «Вася, говорит, вот і гэта рэч слабаватая, гэта лепш. Ну, 4 я б табе паставіла за Паўлюка Труса». Я думаю, пачакай, паглядзім это, як ты напішаш. І яна першы нарыс на паўгазеты, на паўпаласы дала пра дырэктара завода «Смалакурні». Гэта карчы параўноўвала з ракамі, которые, так сказаць, раскінулі свае клюшні. Я прачытаў і убачыў, што трэба цягнуцца. Васіль, мы можам з табой нагаварыць на некалькі перадач, а трэба ўсё-такі у фармат уваходзіць. І таму, канешне, наш бліц. Што для вас значыць патрыятызм? Патрыятызм – любоў да радзімы, патрыя. Памятаце Далерас і Баруры, патрыя моэтра, родзіна или смерць. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я люблю прыгодніцкую літаратуру, люблю, чытаю, перачытваю. З паэзіі больш за ўсё, больш жыцця люблю Коласа. І мой бацька яго любіў. Я, як сёння, заплюшчу вочы і бачу бацьку. Эх, Тацянка, як дзяўчынка скуль узялася, яна Таня гожая былінка, Таня красачка, вясна. Колас умеў нават з анекдота зрабіць выдатны это самы твор. Я лічу, што пасля яго нікога і нікога. З паэзіі, з прозы, памятаце Лысую гару, вот памятаеш, там ёсць такія радкі, калі пісаць, Іваны ёсць. Іван Пташнікаў, Іван Чыгрынаў, Іван, хоць і Янка, Брыль, Іван Шамякін, Іван Мелеш, урэшце рэшт. Усіх 4 Іванаў я раю чытаць. Значыць, і сённяшнія цікава пішуць і Бадак, і Шніп, тваі вершы. Ну, дзякуй. А што зараз чытаеш? Я ж його не згадав моєму любимому поету. Як поїхали на автозавод, собралися всі слинні літератори Білорусі. Значит, 50% от 10 человек забрал Камейша. Поэтому вельми справедливо, что ему дали национальную премию. А все-таки самый любимый белорусский письменник – это Якуб Колас, ты уже говорил. Несумненно. Я так само задал это, після зрозумів, что наивное питание Кондрату Крапиву, моему земляку, який пройшов огонь, воду и медные трубы, 37 год. И у «Правде» з'явився артикул, где его критиковали за «Хто смеется опошнім», где Крапива знайшов такий інститут. И он был, конечно, трошечки боязливый. И он поглядел на меня, как на дитя, и сказал: «Назову одного, покривдиться другий, назову другого, покривдиться третій». Мы рассмеялись, это самое, я потиснул ему руку, так и я, Бог его, я все читаю, что трапляет. Ну и опошнее питание, что для вас родная мова? Боюсь, что амаль все. Евгения Янішчыц писала: «Мова моя белорусская, зяеш ты літарай кожнай». Мне здаецца, што гэтыя літары трошки ржавеюць. І калі гавораць, што нас чытаюць 5%, мне становіцца страшна. Я міжволі згадваю Алексея Пысіна. А мова матчына ў знямозе і б'е трывогу на ўвесь свет. І паставілі ў парозе і не пускаюць на паркет. Быццам пускаюць, мы на паркеце бываем і ўсюды, але ўсё меншы і меншы ужытак. Ну, некалі Богданович пісаў, што зерня, кінутае ў глебу там сярод егіпецкай зямлі, оно вырасла. Я ведаю, што вернемся, што яшчэ мільёны кніг яны не могуць страціцца. Яны будуць жыць і будуць чакаць свайго чытача. І за намі маладыя, ўжо шмат маладых.
якія яшчэ скажуць сваё слово ў літаратуры. Ну а я нагадаю нашим телеглядачам, что сённяшний мой гость быў Василий Александрович Шырко, лауреат литературной премии национальной, лауреат Державной премии Республики Беларусь, письменник, прозаик, поэт, дзіцячы письменник. Мы сустрэнемся з вами праз тыдзень. Усяго найлепшага. Да пабачэння.